милости Бога, ты не гордишь нікого, хто в недоліці у потребі, звернется трон твой у небе. О, Мария, моли Сына, ты надея у грешных одина. О, Мария, моли Сына, ты надея грешных одина. Дикий я грешник негодний, як син до матулі родной, да тебе, мати ласкава, шлю покорной просьбы слова. О, Мария, моли Сына, ты надея грешных одина. О, Мария, моли Сына, ты надея грешных одина. О, матуля найсвятейша, в рай дорога найпростейша. Упроси мне быть цнотливым и заўсёды справедливым. О, Мария, моли Сына, ты надея грешных одина. О, Мария, моли Сына, ты надея грешных одина. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. С Духом Твоим. Пане, усё знаходзіцца пад Твоей уладай, і ніхто не можа супраціўляцца Твоей волі, бо Ты стварыў неба і зямлю і ўсё, што пад небам. Ты Пан усяго сусвету. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую мшу, падчас якой прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашыя інтэнцыі. А асаблівым чынам будзем маліцца за памерлых сям'і Ніжыеўскіх, за Эдварда Генеефу, выпрошваючы для іх радасць пребывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашы правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутний вічний Боже, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить, більшим яни заслуговують і жадають. Будь для нас милосердний і пробач нам грехи, які непокоять наші сумління, а так само дай нам тое, об чим просить Тебе ми не одважуємося, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить по єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вічные. Амен. Читання книги пророка Йони. Скеровал Пан слово до Йоны, сына Амита. «Устань, иди у Ниниву, великий город, и проповедуй у им, бо дошло до меня зло ихнее. Але яна устал, каб збегчы ад обличчя Пан у Тарсіс. Спустился до Яфы и знайшоў корабель, який поплыў у Тарсіс. И заплативши за себе, сел на корабль, каб поплысти от обличчя Пана разом з імі у Тарсіс. Але Пан подняв на море моцный ветер, и узнялася великая буря на море. И уже думали, что корабль разобьется, сполохалися моряки, закликали кожны свайго Бога и почали выкидывать у моря рэчы, якія былі на караблі, каб облегчыць яго. Яна ж спусціўся ўнутр карабля, лёгкі і заснуў. Прыйшоў да яго кіраўнік маракаў і сказаў яму: «Чаму ты спіш? Устань, пакліч Бога свайго, можа Бог успомніць пра нас, і мы не загінаем». І сказалі адзін аднаму: «Хадземце, кінем жарабя, каб даведацца, за каго спасцігнецца нас гэтая бяда». І кінулі жарабя, і ўпала жарабя на Йону. Тады сказалі яму: «Скажы нам, з какого спасцігла нас гэтая бяда? Які твой занятак і адкуль ідзеш ты? Дзе твоя краіна і з якога ты народу?» І ён сказаў ім: «Я Габрыэль, і шаную Пана Бога нябёсу, які стварыў мора і сушу». Тады людзі страшэнна спалохаліся і сказалі яму: «Навошта ты гэта зрабіў?» Бо даведаліся, што ён уцякае ад аблічча Пана, таму што сам сказаў ім пра гэта. І сказалі яму, што зрабіць нам з табою, каб мора сціхла для нас, бо мора хавалася ўсё ж больш. Тады ён сказаў ім: «Возьміце мяне і кінеце ў мора, і мора сціхне для вас, бо я ведаю, што праз мяне спасцігла вас гэтая вялікая бура». Моцна веславалі гэтыя людзі, каб прыстаць да зямлі, але не маглі, бо мора бушавала ўсё больш супраць іх. Тады яны звярнуліся да Пана і сказалі: «Молім Цябе, Пане, не дай нам загінуць за жыццё гэтага чалавека і не залічвай нам крыві няной, бо Ты, Пане, зрабіў так, як спадабалася Табе». Калі ўзнялі Йону і кінулі ў мора, супакоіла мора лютасць сваю. Ахапіў вялікі старых гэтых людзей перад Панам, і прынеслі яны Пану на ахвяру і далі абяцанне. А Пан загадаў вялікай рыбе праглянуць Йону. І быў Йона ўнутры гэтай рыбы 3 дні і 3 ночы. Пасля сказаў Пан рыбе, і яна выклікнула Йону на сушу. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Пане, Ты выводишь жыццё маё з бездані. Пане, Ты выводишь жыццё маё з бездані. Да Пана ўсклікаў я ва ўціску маім, і Ён пачуў мяне. З глыбіні бездані я крычаў аб дапамозе, і Ты пачуў мой голас. Пане,
ты выводишь життя моє з бездані. Ти кинув мене в глибиню у серця мора, і поток мене окружив. Усе віри Твоей хвали Твоє проходили надо мною. Пане, Ты выводишь життя моє з бездані. І я сказав, я откинутий од очей Твоїх, однак я знов убачу Твою святиню святую. Пане, Ти виводиш життя моє з бездані. Коли знемогла во мне душа моя, я успомнил про Пана, и молитва моя дошла до Тебе, до Твоей святыни святой. Пане, Ты выводишь життя моє з бездані. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Пан, каб ви любили один одного, як я полюбив вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. За Духом Твоим, Czytanie Świętego Ewangelii powodle Luki. хвала Тебе, Пане. У той час один книжник устал и, выпробовываючи Jezusa, сказал: «Наставник, что мне робить, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае?» Jezus отказал ему: «У законе что написано, як читаешь?» Той сказал отказ: «Люби Пана Бога твоего усім сердцем твоим, и усёю душою твоею, и усёю моцою твоею, и усім розумом твоим, и ближнего своего, як самого себе». Jezus сказал ему: «Слушно ты отказал, так роби, и будешь жить». Але той, жадаючи оправдаться, сказал Jezusу: «А хто мой ближний?» Отказываючи на гэта, Jezus сказал: «Один человек ішоў з Єрусалима у Єрихон и трапіў у руки разбойников, якія знялі з яго адзення, поранили яго и пайшлі, пакінуўшы ледзь жывога. Выпадкова нейкі святар ішоў тою дарогаю и, убачыўшы яго, прайшоў міма. Таксама і левіт, будучы на тым месцы, падышоў, паглядзеў и прайшоў міма. А нейкі самаранін, праязджаючы, знайшоў яго и, убачыўшы, злітаваўся. Падышоў, перевязаў яму раны, паліваючы алеем и вином. Посадил яго на свою жывёлу, прывёл у заезд и поклапаціўся пра яго. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў карчмару и сказал яму: «Поклапаціся пра яго, и як патраціш больш, я аддам табе, калі вернуся». Хто з гэтых 3, на твою думку, был ближним тому, кто трапил у руки разбойника? И он сказал: «Той, кто поступил с ним милосердно». Тогда Иисус сказал ему: «Иди, и ты роби так само». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе.
Просім Бога милосердного Отца, каб Ён ласкава глянуў на патрэбу ўсяго свету. Молімся за Касцёл, каб Ён вучыў усіх людзей любові і милосерднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наше грамадства, каб яно чэрпала святло для свайго аднаўлення з запаведзі любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія паступаюць милосердна, каб Бог благаславіў іхняе служэнне бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, хто дарагі нашаму сэрцу, хто паперадзіў нас да вечнай айчыны, за міжыеўскіх Эдварда Генаэфу, каб милосердны Айцец прабачыў ім грахі і праняў на неба. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы былі милосердныя да ўсіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты праяўляеш сваю милосерднасць да ўсіх людзей. Ласкава выслухай просьбы свайго люду і ўлі ў нашае сэрцы Тваю любоў. Праз Хрыста Пана нашага. Да серця Панни і владарки з надією моцной ми ідем, коли беда наш свет спостигне, сюди ми мольби принесем, спокою щасний просим дар, почуй умольних серця жар. О Пані, ти наша. Спокою щасний просим дар, почуй умольних серця жар. О Пані, ти наша. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Просим Тебе, Божа, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас, просвятые таємниці, у яких ми, Твои слуги, удельничаем, исполни у нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, з жывой вераю вызнаем Яго з мёртвых паўстане і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святай крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго,
каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвапаўстанне Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і краў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Эдварда Генеефу і пра ўсіх, хто ў Твою ласку адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і, захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты вайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, и Он сумным надею и радость дает, покорно сходит для нас на алтарь, каб стать нам поживой дает. Наш Пан, добрый пастырь, притулок слабым, дае літостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняет надежду. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять. Ну, сердцах по небу тугу узбуджать. Наш Пан прославленный, до нас Он иде, приносячи мир и сутеху в беде. О свету збавление, Ты моцей своей, ратуй нас завсюди з няволі граху. Открий мої очі, каб бачить Єзуса, Его полюбил я, ближей стать имкнуся. Открый мои уши, каб мог Его слухать. Открый мое сердце, познать дай Иисуса. Молимся. Усемагутны Божа, ученика по делу в этом сакраменте, наталив голод и прагу нашей души, и учинив нас подобными до Христа, якого мы приняли, яки живе и володарит на веки вечные. Amen. За хвилину буде виставлення найсвячішого сакраменту і набоженство różańcowe. А тепер прийміть Боже благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, а і Отець, і Сина, і Дух Святий. Amen. Тривайте у спокою Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша Гостия, веди нас до небесных
Представим Пану Богу наши просьбы, наши интенции. И доручаючи Богу все наши справы, наши семьи, отулим нашей любовью Иисуса Христа, утаенного в Наисвятейшем Сакраменте. Верую в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес з померлих, узійшов на небо, сядеть праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого, святий Костел католицький, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Нашего штоденного дай нам сегодня, не отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти наша. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, и была спредвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, кто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи усе души до неба и допоможи особливо тим, кто найбольш потребна Твоя милосердность. Частка różańca радостная, таємниця першая, звествование Наисвятейшей Пане Марии. Мария, выказывая свою полную згоду думкою и сердцем на таємничую Божию волю и готовая принять спочатку верою, а потом у своим девочим улоні Сына Божого. Вось я. Мария додає нам надеи, как мы верили у здійснення обетцаний Божих. И она закликає нас иметь у себе дух покоры, отповедную внутреннюю поставу створения до Створцы. И она захвачивает нас ускладать беспечную надею на Христа, який реализує во всей полноте збавчий план нават тады, коли подеи сдаются страшными и тяжкими для принятия. Отче наш, который есть в небе, светись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами и благословленный плод улоня Твоего, Иисус.
Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plon ulonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, i była z pradwieku, теперь zawsze i na wieki wieczne. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczatая, молися za nas, kto u Ciebie pораtunku szukaje. O mój Jezu, pробacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ogniu piekielnego, приведи все души до неба и допоможи особливо tym, komu najbardziej potrzebna Twoja miłosierność. Tajemnica druga. Odwiedziny Panny Maryi Świętej Elżbiety. Zustrecza z Elżbietą ma charakter radosnej, zbawczej podziei. Ona nie tylko zjawiaється spontaniczną prejawą доброзичливості, яку Марія оказує своячці у дому Захарії, який стратив мову за власного маловір'я. Марія нечакано уносить радість своєї віри, відкритої і готової до служення. Навідуючи святу Ельжбету, Марія якби підказує місію Єзуса, а supracowniczający z samego początku swojego macierzyństwa z odkupionej sprawą Syna, stanowiться przykładem tych członków Kościoła, jakie wyruszają u drogę, aby nieść światło i radość Chrysta ludziom wszystkich krain i wszystkich czasów. Ojcze nasz, хлеба нашего штоденного дай нам сегодня и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен.
Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спред веку, теперь и завсёды и навеки вечная. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, кто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи усе души до неба и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця третя. Народження Єзуса Христа. Зневоленому і терпячому народу, який кроче у темрі, показалося світло велике. Коли перше створення почалося від створення світла, то тим більш зяє бляском і з'являється великим світлом, яке дає початок новому створенню. Ім є сам Бог, який став чоловіком. Вестка об народженні Божого Сина сутешає і одночасово ставить потребовані. Вера дозволяє нам отчуть, що Бог оточає нас своєю чулою любов'ю і одночасово захвачує нас до чинної любові до Бога і братов. Отче наш, который есть в небе, светись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Тими женщинами,
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, и была спред веку, теперь и зовсь, и на веки вечны. О Мария, без греху першородного зачатая, молись за нас, кто у Тебя порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи уся души до неба и допоможи особливо тем, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця четвертая. Ахвярование Христа у святыні. Цяпер отпускаешь слугу Твоего Володару по слову Твоему з миром, бо бачили в очі моє збавлення Твоє, якое Ти подрихтував перед обличчям народів, світло для освячення поганов і славу народу Твоєму Ізраїля. Христос з'являється світлом життя чоловіка, з'являється світлом, бо розсіює його темру, з'являється світлом, бо освячає його таємницю, бо одночасово відказує на основне і кончаткове питання, з'являється світлом, бо надає життю сенс, з'являється світлом, бо переконує чоловіка у його великій годності. Отче наш, святися ім'я Твоє, приди володарство Твоє, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яке мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен.
Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечная. Амин. О Марія, без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца 5. Езуса знаходзяць у Іерусалімскай святыні. Калі пасля трохдзённага пошуку Езуса знаходзяць у святыні паміж настаўнікамі, Марыя робіць яму лагодны дакор. Сыне, што ты зрабіў з намі? Божыя намеры часта бываюць цяжкімі для зразумення. Яны патрабуюць згоды, веры і пакоры. Марыя з'яўляецца для нас прыкладам чалавека, які, аддаючыся кіраўніцтву Духа Святога, прымае і захоўвае ў сэрцы быццам добрае зерне, словы аб'яўлення, спрабуе іх як мага лепш зразумець, каб пранікнуць у глыбіню таямніцы Христа. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczatая, молися za nas, kto u Ciebie paratunku szukaje. O mój Jezu, prebacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadzi usie dusze do nieba i dopomaże osobliwa tym, komu najbardziej potrzebna Twoja miłosierność.
Kyrie eleison. Chryste, почуй нас. Chryste, выслухай нас. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Świętая Троица Jedyny Boża, Świętая Maryja, молись za nas. Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Пречистая, Macie беззаганная, Macie непорушная, Macie niewinная, Macie najmilejsza, Macie najcudowniejsza, Macie dobre rady, Macie Stworzyciela, Macie Zbawiciela, Panna najmądrzejsza, Panna chwały godna, Panna прославленная, Panna могутная, Panna ласкавая, Panna верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славной побожности, róża mistyczna, wieża Dawidowa, wieża z kości slanowej, złoty domie, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, суцешальницы засмучених, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева у неба узятая, королева ружанца святого, королева сем'яў, королева супакою, королева Беларусі. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, каб сталися мы годными обетцаний Христовых. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam słuchom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i przez sławne zastupnictwo Najświętejszej zawsiody Panny Maryi, maj lasku, wyzwolić nas od теперішнього smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta Pana naszego. Twojej obronie oddaję się, Świętая Bogorodica, u naszych potrzebach. Nie pogardzaj maleniem naszym i od усілякої złej przygody wybawляй nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj. У Тебе, Святий Юзефе, шукаємо ми порятунку у нашій недолі, звертаючися по допомогу до Твоєї найсвятішої обранниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опіки. Праз любов, яка єднає Тебе з Найсвятішою Богородицею, і праз Твою ojcowską опіку, якою Ти оттуляв Єзуса у дитинстві, покорно молим, глянь ласкаво на спадщину,
якую Єсус Христос здобив кров'ю своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Прадбачливый опекуне сям'ї Божай, опекуйся обраным потомством Иисуса Христа. Отхили от нас, милый Ойче, усялякие помылки и спокусы. Могутный наш оборонца, прииди до нас ласкаво з небесною допомогою у гэтым змаганні сіламі цемры, як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін Тваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Хай будзе честь і хвала і праслаўленне Езусу, честь і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, честь і хвала, хай будзе честь і хвала і праслаўленне Езусу, честь і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, честь і хвала, хай будзе честь і хвала і праслаўленне Езусу, честь